Хвала Христу. Працягваем наши разважанні. 9 раздзел пачынаем ад Матвея, вершы 1 до 8. Увайшоўшы ў човен, ён пераправіўся на другі бераг і прыйшоў у свой горад. Прынеслі да яго паралізаванага, пакладзенага на ложы. Убачыўшы іхнюю веру, Езус сказаў паралізаванаму: «Будь адважным, сыне, адпускаюцца твае грахі». Тады некаторыя кніжнікі сказалі самі сабе: «Ён блюзнерыць». А Езус, ведаючы іхнія думкі, сказаў: «Навошта задумваеце зло ў сэрцах вашых? Бо што лягчэй сказаць: адпускаюцца твае грахі, ці сказаць: устань і хадзі? Але каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае ўладу на зямлі адпускаць грахі, тады сказаў паралізаванаму: устань, вазьмі ложа сваё і ідзі дадому. Той устаў і пайшоў дадому. А людзі, убачыўшы гэта, спалохаліся і праславілі Бога, які даў такую ўладу людзям. Вельмі змястоўны, багатая гісторыя, па-свойму вельмі цікавая, па-свойму, канешне, унікальная. Па-першае, чуем, як Езус перапраўляецца на другі бераг. Там была гісторыя з апантаннем, ён выганяе злых духаў. І вось гэта быў той момант, што ён спецыяльна, нібыта для апантанага чалавека туды пераплываў возера. І цяпер Христос вяртаецца і прыйшоў у свой горад. Многія задавалі пытанне, што это за горад ягоны. Ён нарадзіўся у Бэтлееме, жыў у Назарэце. Але ў часы публічнай дзейнасці ягоным горадам стаўся Капернаум. Там, адкуль паходзіў Пётр, і вялікая верагоднасць, мы ўжо з вамі пра гэта казалі, што Христос жыў у Петра. Хаця святы Іеранім, ён кажа, што ягоны горад это Назарэт, але ён хіба што выключэнне, хто так лічыць. Большасць даследчыкаў старажытнага хрысціянства лічыла, што это ўсё-такі будзе Капернаум, і Христос называе яго сваім горадам. Нічога інфармацыя гэтая нам не дае, але мне па-свойму цікава, таму што я, который пажыў у розных гарадах і служу як святар у розных месцах, то у мяне многа гарадоў сталіся маімі. І Ворша маёй сталася, і Росіца зараз маёй з'яўляецца, Наваполацак не перастаў быць маім. Там ці Мінск, ці ў Польшы Люблін, таксама па-свойму мае. Таму што таксама там жыў, служыў, там нейкая частка жыцця пражытая. І сам памятаю, здзіўляўся, што часам кажу, што я вяртаюся дадому, і для мяне это дом, што родны дом, дзе жывуць бацькі, што Росіца, это ўсё той самы дом. Вось такая вось радзіма сталася, не маленькая, трошку большай, скажем так. Там у мяне такі эпізод трошку так, па-свойму ён цікавы, што Христос вяртаецца ў свой горад, і это, магчыма, скарэй за ўсё Капернаум, а не Назарэт. Прынеслі да яго паралізаванага, пакладзенага на ложы. Выключэнне у Матвея, хаця даволі цікавае выключэнне, таму што Матвей карыстаецца ад Марка. Это вядомы факт. Ён бярэ за аснову Евангелія ад Марка. І у Марка, і у Лукі людзі, которые нясуць паралізаванага, па прычыне вялікага натоўпу залазяць на дах, разбіраюць яго і на вяроўках спускаюць гэтае ложа з паралізаваным. Канешне, дахі былі плоскія. Канешне, это не шыфер, не метал, а нейкі там тростнік, засыпаны, заросшы мхом. Не было дажджу, не было там ніякіх небяспекаў. Гэтыя прымітыўныя будовы былі ў Ізраілі. Вось, і гэты дах, відаць, не было вялікага клопату разабраць яго. З такіх прымітыўных рэчаў там зроблены.
І цікава, што Матвей пра гэты нюанс не распавядае. А ён даволі такі, ну, сказаў бы, змястоўны, да, таму што можна па-чалавечы ўявіць сабе рэакцыю, перш за ўсё, гаспадара дома, которому разабралі дах, не спытаўшыся нават у яго. Проста залезлі, разабралі дах. Уявіць сабе рэакцыю іншых людзей, адвагу гэтых сяброў, которые на нешта такое рашыліся. Тут даволі шмат такіх эмацыйных эпізодаў ёсць з гэтым разборам даху на самой справе. Матвей гэтага не паказвае, гэта цікавы момант. Чаму? Мы зараз дойдзем трошку да гэтага, ну як версія, чаму Матвей прапускае. І спускаюць, значыцца, гэтага паралізаванага чалавека на ложы. Убачыўшы іхнюю веру, Езус сказаў паралізаванаму: «Будь адважным, сыне, адпускаюцца твае грахі». Па-першае, называе яго сынам. Ужо гэта вартая ўвагі. Вось гэтая чуласць такая хрыстовая, адносіны да гэтага чалавека, гэтае праяўленне любві такой, ну, далёка не кожнага ў пісанні, нават з такіх нямоглых, бедных людзей, абяздоленых, Гасподь называе сынам. Далёка не кожнага. Але цікава, што, ну, напэўна, не для таго спускаюць яго з даху, каб Хрыстос адпусціў грахі. Напэўна, спускаюць яго, каб Хрыстос учыніў цуд, бо людзі ўжо бачылі цуды, которые ён рабіў. Тым больш у Капернауме, адкуль зрэшты дзейнасць ягоная у нейкай ступені пачалася. І вось гэты момант таксама варта ўвагі, што это мы часта, як Бога просім аб нечым адным, вот, на самой справе не ведаючы, што ёсць рэчы больш важныя. Мы расчароўваемся, што Бог не чуе так, як бы нам хацелася, таму што Бог ведае, што ёсць большым добром. Вот все адно, як не супадаюць нашыя просьбы, ну, з нейкай рэакцыяй Бога. Часто люди по этой причине расчараваныя, по причине сваёй недальназоркасці такой духовнай. Цікава, мы ўжо з вами разбіралі, што як Христос вучыць малітву «Отче наш», падаецца, што ў Лукі ёсць гэты нюанс, дзе Христос будзе казаць, што чаго не папросіце, там да прасіце, будзе вам дадзена, і Христос тады кажа, што Отец дасць Духа Святога тым, хто яго просіць. То есть атрымоўваецца, што людзі просяць аб розных рэчах, а Гасподь дасць Святога Духа, аб которым якраз таки ніхто і не збіраўся прасіць. Ну, таму што Гасподь бачыць, ну, большыя патрэбы. Вось, і гэты эпізод, ён такі, ну, як па мне, даволі цікавы, сапраўды варта ўвагі. Можна нават уявіць это расчараванне гэтых людзей. Вот уявіце сабе, што яны на такі подзвіг ідуць, вось, ламаючы ўсе бар'еры, культурныя, чалавечыя, вось, это разабраць этот дах, этот подзвіг этого чалавека прынесці. І ў выніку яны чуюць такую фразу: «Адпускаюцца табе грахі». Ну, напэўна, яны не для гэтага прыйшлі сюды. Вось. І яшчэ, убачыўшы іхнюю веру. Многія айцы касцёла і каментатары старажытныя задавалі пытанне: убачыў Христос чыю веру? Канешне, з 4 гэтых сяброў. Дарэчы, цікавы вобраз та роля сяброў. Гэта яны рашаюць тут, ну, так шмат. Вот эта вот роля, і вобраз такі цікавы, да, для чаго патрэбныя сябры? Вот для такіх гісторый патрэбныя. Калі ты ўжо будзеш нямоглых, каб цябе нехта схапіў на рукі і панёс. Вось для гэтага это сапраўды вялікі дар, мець такіх сяброў, которые прыйдуць, вот, і нешта такое зробяць. І Христос, бачачы іхнюю веру, і многія кажуць, канешне, веру сяброў. Яны праявілі гэтую веру. І ўзнікае сур'ёзнае, вельмі цікавае пытанне, ці меў веру сам вось этот спаралізаваны. Ён маўчыць. Ягонай рэакцыі ніякай. Нават некаторыя думаюць, што вот, ну, як каб Гасподь дзейнічаў у нашым жыцці, трэба ж нашая воля, наш выбар нейкі, нашае рашэнне, нашыя пошукі, богашуканне.
А тут бачна, што рэакцыі паралізаванага 0, а асноўны націск на дзеянне гэта ягоных сяброў. І Господу гэта хапае, і ён здзіўляецца іхнай веры. А сам паралізаваны нібыта як збоку. Ну і ёсць такая версія, да, што таксама ў духоўным жыцці такая схема працуе. Што чалавек як бы нібыта не ўдзел, але прыклаліся максімальна ягоныя блізкія, і Бог бачыць гэты высілак. І думаю, такая версія можа быць. Я яе дапускаю, вот такую вот схему, што любоў бліжняга у нейкім сэнсе змушае Бога да цуду. Да? Дапускаю такую версію. Але не выключана версія таксама, што вось гэты паралізаваны таксама праяўляе свой гераізм, не толькі ягоныя сябры. Ну, па-першае, адзін з айцоў касцёла трапна заўважыў, што паралізаваны ён не супраць таго, што яны робяць. Ён не пярэчыць ім. Гэта значыць, ён згаджаецца з усім тым, што яго робіць. Наўрад ці яго цягнуць насуперак ягонай волі. З іншага боку, ці гэта паралізаваны ўвогуле гаварыць мог? Ён там не прамовіў ні аднаго слова. Таксама пытанне. Ну, тут можна дадумвацца, сачыняць розныя. Але што яшчэ мяне больш пераконвае, усё-такі, што гэта паралізаваны, не проста пасіўны чалавечак, да, не проста цюлень такі, абяздолены, которага прынеслі сюды. Гэта паралізаваны, Христос яму адпускае грахі. Мае дарагія, нідзе мы ў Пісанні не ўбачым, каб Бог адпускаў грахі там, дзе яго аб гэтым не просяць. Там, дзе няма пакаяння, Бог не адпускае грахі. Ні д'яблу Бог не адпускае грахі, ні фарысеям, которые пакаянне не перажываюць. Калі Христос, ведаючы сэрца гэтага чалавека, гаворыць, што прабачаюцца табе грахі, гэта значыць, што ён быў чалавекам, который раскаяўся, который гатовы быў прыняць гэтае прабачэнне Божае. Так што это не выпадкова такі чалавечак ляжыць без ягонай волі, сюды яго прыняслі. Усё-такі удзел ягоны, сказаў бы, такі львіная доля. І нават, улічваючы усе гэтыя нюансы з просьбай об аздараўленні, а Христос зусім нешта іншае робіць, я бы сказаў, што магчыма, гэты паралізаваны, ён большы гераізм веры нават праяўляе, чым тыя, хто прынёс яго. Таму што яны просяць проста аб цудзе аздараўлення. А паралізаваны, увага, прымае адпушчэнне грахоў. І гэта адна з версіяў, чаму Мацвей не паказвае, што разбіраюць дах. Магчыма, таму, што ён не хоча, каб мы засяроджвалі сваю ўвагу на самім цудзе аздараўлення, а засяродзілі сваю ўвагу на адпушчэнне грахоў. Для Мацвея гэта важнейшы эпізод, чым цуд аздараўлення. І паглядзіце, гісторыя сканчваецца дзіўным сказам. Людзі, убачыўшы гэта, спалохаліся і праславілі Бога, які даў такую ўладу людзям. Якім людзям? Ідзе размова пра Хрыста. То есть Мацвей у гэтым сказе паказвае рэакцыю людзей, которые ўсё гэта ўбачылі. Нягледзячы на цуд, который учыніў Христос, людзі ўсё адно бачаць у ім толькі чалавека. Яны паспрачаліся, лідары фарысеі з ім, якім правам ён збіраецца адпускаць грахі. І Христос учыніў цуд, который даказвае, якім правам ён гэта робіць, што это не проста чалавечыя здольнасці, а это сіла Божая. І людзі, гледзячы на ўсё гэта, яны ўсё адно не зрабілі ніякіх высноваў. Яны славяць Бога, цікава, да? Яны славяць Бога, даволі пазітыўны такі акт рэлігійны, але ўсё адно ў Хрысце бачаць толькі чалавека. І магчыма, толькі вось гэты паралізаваны Хрыста па-іншаму ўспрымае. Таму што ён прыняў адпушчэнне грахоў. Ён не проста прыняў аздараўленне.
Ну і гэты вобраз, конечно, ну вельмі цікавы. І думаю, што не выпадкова, што Матвей як бы паказвае вось гэтую гісторыю разам з іншымі цудамі, пра которые мы ўжо разважалі, пра цуд экзарцызма, суцішэння буры, аздараўленне цешча ў доме Петра, вот это вот все 8 раздзел, аздараўленне слугі сотніка, аздараўленне пракажонага, это ўсё быў 8 раздзел, цэлая серыя цудаў. І 9 раздзел паказвае нам чарговы цуд, але гэта ўжо цуд не проста аздараўлення, а цуд прабачэння грахоў. І Матвей на гэта кладзе націск. Для яго это важней. Ведаеце, калі будзе жаданне, ну, натхняю і запрашаю, каб паглядзець таксама ну, вот на этот эпізод. Ці выпадкова у нас сапраўды ў жыцці такіх часта рэчаў не праходзіць, што мы ну, просім у Бога аднаго і не бачым, што ён дае нам лепшую частку. Што мы з такой недальназоркасцю, да, вот, і расчароўваемся, і крыўдзімся на Бога, да, што ён нас неяк не чуе, хаця Гасподь чуе па-свойму, вот як у гэтай гісторыі. Просто што мы не можам так глядзець далёка, мы не ўмеем, нам нечага не хапае. Даволі унікальная гэтая гісторыя, здавалася, проста такі цуд аздараўлення, адзін з цудаў, а на самой справе так шмат тут усяго. І возьмем з вами чарговую гісторыю невялічкую. Пакліканне Матвея, 9 верш да 13. Калі Езус адыходзіў адтуль, убачыў чалавека, які сядзеў на мытні, якога звалі Матвей, і сказаў яму: «Ідзі за мною». Той устаў і пайшоў за ім. Калі Езус быў за сталом у доме, многія мытнікі і грэшнікі прыйшлі і занялі месца за сталом з ім і вучнямі ягонымі. Убачыўшы гэта, фарысеі казалі вучням ягоным: «Чаму настаўнік ваш есць з мытнікамі і грэшнікамі?» Ён жа, пачуўшы гэта, сказаў ім: «Нездаровым патрэбны лекар, а хворым. Пайдзіце, навучыцеся, што значыць міласэрнасці хачу, а не ахвяры. Бо я прыйшоў заклікаць не праведнікаў, а грэшнікаў». І маем прыгожую гісторыю паклікання аднаго з вучняў Хрыстовых, это Матвей. Ён быў мытнікам, напэўна, усе ведаем, што габрэі лічылі гэтых людзей здраднікамі, калабарантамі, гаворачы па-нашаму, сказаў бы, паліцаямі, которые працавалі там на фашысцкую Германію, служылі. Яны збіралі падаткі, рознага роду падаткі, але гэта было супрацоўніцтва з акупацыйнай уладай. Вось, кантакты з язычнікамі, то есть тут у плане рэлігійным такое, грэх, скажем так, сувязь з язычнікамі, з нячыстымі, і плюс здрада такая вось, патрыятычная, нацыянальная, чалавечая і так далей. Таму часта мы чуем у Евангеліі спалучэнне мытнікі і грэшнікі. Это ўсё адно як тое самае. І вось Христос бачыць Матвея. Па-першае слова «убачыў чалавека». Христос, калі кліча апостала Яна, который ловіць рыбу, і апостала Андрэя, там таксама напісана, што Христос, ідучы па беразе, убачыў іх. Я чамусьці на это звяртаю увагу, вось этот позірк Христа, таму што это не проста па-чалавечы убачыў, вот у вока ўляцела, а таму што Христос бачыць нутро. Ён убачыў сапраўднага чалавека такім, якім ён ёсць. І будучых апосталаў ён кожнага так убачыў нутро. Пра апостала Натанаэля вельмі класна напісана: «Вось сапраўдны ізраіліт, у которым няма падману». Той здзіўляецца: «Адкуль ты мяне ведаеш?» А Христос бачыць нутро, як прарок, але таксама ён бачыць сэрца, ён бачыць глыбіню.
І вось думаю, што вот так вот трэба ўжываць гэтае слово, так яго трэба разумець, не проста, што вот сядзіць там 50 мытнікаў, і Христос аднаго з іх убачыў, не. Ён убачыў канкрэтнага чалавека, і это не выпадковы чалавек. Это не проста Матвею пашчасціла. Вот так вот некаторыя ўспрымаюць такія, да, я мог бы быць на ягоным месцы. Не. Матвей не выпадковы чалавек, і далейшая гісторыя нам паказвае, што это далёка не выпадковы чалавек. Ось, і Христос яго сапраўды ўбачыў. Вот ужо можам за это слово чапляцца. Ну, як мы на людзей глядзім, ці павярхоўна, ці ўсё-такі гледзячы ўнутро, ці прабуем гэта рабіць, і, ну, і разважаць можна вот над тым, як Бог на нас глядзіць, што Ён не глядзіць на этой павярхоўнасці нашыя, не глядзіць на маскі нашыя, на сацыяльныя нейкія ролі, которые мы іграем у грамадстве. Христос бачыць нутро, такімі, якімі мы ёсць на самой справе. І вось так Христос убачыў Матвея. Цікава, што ўжываецца Матвей імя, хаця у Лукі і Марка ўжываецца Левій. Версія ў трошку ёсць гэтай тэме. Некаторыя кажуць, што ён меў два імя. Другая версія, што Матвей гэта імя, которое яму надаў Христос, што сапраўднае імя ягонае будзе Левій. Вот, а Христос, падобны як Пятру, дае новае імя. Это чарговая версія. І цікавая версія, выдаецца, што святы Іеранім ужывае гэтую версію, што Левій гэта такое імя, которое уже ведаюць усе хрысціяне. То есть он уже такі парадачны, сур'ёзны хрысціянін, который стаў вучнем Христовым. А Матвей гэта той грэшнік, который сядзеў, сабіраў грошы. І, ну, это версія Іераніма. Мне здаецца, што это Іеранім так каментаваў, так, ну, не правяраю зараз аж так. Вось. І даволі цікавая версія. Можа, яна там мала чым пацверджана якімі фактамі, але, ну, такая прыгожая, вартая ўвагі, бо паказвае, што Матвей не цураецца свайго мінулага. Ён не цураецца тым, што ён быў вот такім вот грэшнікам, здраднікам. Ён сябе паказвае, што вот яго такога ўратаваў Гасподзь. Падобна, як апостол Павел кажа пра сябе, што я паранены плод, я выкідыш. Я павінен быць апошнім, а Гасподзь мяне ўратаваў. Ну, это, конечно, ўсё версіі, да. І Христос кажа яму: «Ідзі за мною», той устаў і пайшоў за ім. Ну і далей разгортваецца гісторыя. Марк і Лука будуць больш падрабязнымі, яны апісваюць трошку больш гэты пір. Христос прабываюць у доме, не акрэсліваецца які, ну але зразумела, што это дом Матвея. Вось, і туды прыходзяць такія самыя, як ён. Мытнікі, грэшнікі, Христос узлёг з імі за сталом. Ну, это форма такога, ну, то есть не просто на стуле вот сядзець, да, а такая полулёжа, назовем это так, форма ближнего ўсходу. Ну, і людзі пачынаюць наракаць, фарысеі пачынаюць наракаць, чаму ваш настаўнік есть з мытнікамі і грэшнікамі. Христос таксама бачыць іхнае сэрца, заўважце, падобна, як бачыць сэрца Матвея. Таму што фарысеі не задаюць пытання Христу, яны задаюць пытанне апосталам. І Христос ведае сэрцы. Ён бачыць іхнае нутро. І гучыць вот эта вот важнейшая фраза. Ён жа, пачуўшы гэта, сказаў ім: «Нездаровым патрэбны лекар, а хворым. Пайдзіце, навучыцеся, што значыць міласэрнасці хачу, а не ахвяры, бо я прыйшоў заклікаць не праведнікаў, а грэшнікаў». І вось гэта кульмінацыя ўсёй гісторыі. Нездаровым патрэбны лекар, а хворым. Рускі пераклад гаворыць, што ўжываецца слова «нужда». Я не правяраў, даруйце, грэку ў арыгінале, але ў рускім перакладзе ў сінадальным ўжываецца слова «нужда». Нездоровые имеют нужду во враче, но больные. І думаю, што вось гэтае слово «нужда», яно такое
ну, кульмінацыя, што ли. На яго трэба звярнуць увагу, бо это не пытанне толькі граху. Вось хто прыходзіць да Хрыста? Той, хто нуждаецца в нём. Прыйшлі мытнікі і грэшнікі, як і Матвей пайшоў за Хрыстом, калі толькі паклікаў. Чаму? Таму што меў такую патрэбу. Ён нуждаўся. У дадзеным выпадку яны маюць такую патрэбу, нужду, таму што яны грэшнікі. Таму што іх адкінула грамадства. Але я думаю, што не толькі ў катэгорыях граху трэба разглядаць вось гэтае слово нужда. Мы маем патрэбу ў Богу і тады, калі мы грашым, і тады, калі ў нас нічога не склейваецца, і тады, калі мы хворыя, ці як гэта пракажоны, ці паралізаваны. Гэта таксама нужда. Альбо тады, калі не можам знайсці сэнсу ў гэтым жыцці, калі перажываем самотнасць. Это не толькі па прычыне грахоў. Цікава, што, даруйце, ўжо не капаўся спецыяльна ў Грэцыі, але блудны сын са знакамітай прыпавесці ў 15 раздзеле Евангелія ад Лукі, у яго пачынае нараджацца думка вярнуцца ў дом айца тады, калі ён стаў нуждацца в дальняй старане. Пакуль не прыйшла гэтая нужда, ён не меў такой патрэбы. А вот старэйшы сын, который увесь час пры доме айца, ён такой патрэбы не мае. І таму ён адчувае сябе чужым. То есть тут пытанне не ў граху. Часам некаторыя думаюць, што вот да Бога толькі такія вялікія грэшнікі могуць прыйсці. Не. Да Бога ідуць тыя, хто мае нужду. А это не заўсёды будзе грэх. Вот это вот момент важны. Да. На жаль, гэтае слово вось характар, яно не аддаецца ў беларускім перакладзе, да? Што да Хрыста прыходзяць тыя, хто мае нужду. І Хрыстос з аднаго боку тлумачыць фарысеям, чаму гэтыя людзі тут сабраліся. Бо яны маюць такую патрэбу. Вось таму яны і сабраліся. З аднаго боку ён тлумачыць, чаму яны тут, апраўдваючы іх прысутнасць, а з іншага боку ён таксама гаворыць фарысеям, такі другая думка, другі напрамак, чаму фарысеям цяжка прыняць гэта? Таму што іхнае сэрца акамянела. І Хрыстос кажа: ідзіце, навучыцеся, што значыць міласэрнасці хачу, не ахвяры. То есть яны рэлігійныя, яны выконваюць правілы, яны выконваюць каноны, але яны развучыліся любіць. А гэта адзін з самых праблемных пунктаў. Як па мне, это адзін з такіх, адзін з характараў апакаліптычных часоў. Таму што ў апакаліпсе напісана, што у многіх, у рускім перакладзе напісана, ахладзеет любовь. Вот характар апакаліптычных часоў это не, што зоркі будуць падаць, і не тое, што войны будуць, і не тое, што катаклізмы прыйдуць. Это раней ці пазней такія рэчы дзеяліся і дзеюцца. А вот тое, што людзі стануцца абыякавымі, перш за ўсё веруючыя, вот это вот характар апакаліптычных часоў, паводле апакаліпсы Яна. І фарысеі са сваёй праведнасцю, яны не ўмеюць любіць. І таму яны не могуць прыняць вось гэтых грэшнікаў і мытнікаў. Яны не здольныя любіць з усёй сваёй праведнасцю. Вот это вот кошмар. Конечно, это вялікая тэма. Любоў, закон, апраўданне, праведнасць такая рытуальная і так далей. Это вялікая тэма. І Хрыстос, заўважце, не проста ім тлумачыць гэтую тэму. Ён кажа: ідзіце, навучыцеся. Мала яе проста пачуць, мала зразумець. Гэта яшчэ трэба навучыцца любіць. Это рэальна нейкі труд. У гэта трэба укладвацца. З гэтага трэба каяцца, што не ўмееш любіць. І вот калі сэрца халоднае, тады ты не разумееш, чаму такія людзі сабраліся вакол Хрыста. Цікава, да, вот это кульмінацыйныя такі вот высновы, которые робіць Хрыстос. Бо я прыйшоў заклікаць не праведнікаў, а грэшнікаў. Многіх вельмі напрагае гэта заканчэнне, это апошняя фраза.
Ну, таму што выходзіць, што Христос прыйшоў толькі для грэшнікаў, да, калі ты не адчуваеш сябе вялікім грэшнікам, то што? Што цяпер рабіць? Не так даўно я пачуў такую фразу ў Марека Кіта, это польскі тэолог, багаслоў, і ён, расказваючы пра сябе, ўжывае такое паняцце, не ведаю нават, ці правільна яго буду перакладаць на беларускую мову. Ён кажа, што я доўгія годы быў неўратычным католікам. То есть католікам, который ўсяго баяўся. Неўротык, да, вот, ці тое самае, што невроз, па-нашаму, нават цяжка мне сказаць у гэтых дыягназах усіх. Але той, который хоча быць вот абсалютна правільным, баіцца памыліцца, ўсё хочуць праверыць на 100%, за ўсё трасецца і так далей, да. І Марек Кіта кажа, што, ну, на жаль, вось наша канфесія каталіцкая, яна спрыяе вот такому неўратычнаму падыходу, што людзі не пазнаюць Бога любві, а яны заганяюцца гэтымі правіламі і пастаянна жывуць у страху. Баяцца там, што нешта там у пятніцу з'ядуць, нешта не так, нейкі там ружанец не туды паклалі, нейкі крыжык абарваўся, зноў страхаў поўна. І вось тут неўратычныя захаванні такія. І людзі з такой праблемай, канешне, я спачуваю ўсім, хто такія вот неўратычныя католікі, бо пачуць эту фразу это страшна. Калі Христос кажа, я прыйшоў заклікаць неправеднікаў а грэшнікаў, таму што кожны вось такі неўратычны католік, ён зараз пачне на сілу шукаць свае грахі. І нават там, дзе іх няма, ён іх выдумае. Ну, для таго, каб адчуваць сябе грэшнікам, ну, бо і людзі так гавораць, да, вот. Я сколькі такіх споведзяў чуў, як людзі прыходзяць і кажуць, што ай, ойчынька, я ж такая вялікая грэшніца, ну, такая вялікая, самая вялікая, нічога назваць не можа, ніякіх грахоў, таму што на іх не бачыць. Таму што проста вот такое вот адчуванне такога страху, такого гнаблення сябе на сілу, да, это абсалютная паталогія, нічого здаровага ў гэтым няма. Таму да гэтай фразы, канешне, думаю, што трэба з вялікай такой мудрасцю падыходзіць. Я б сказаў бы так, што з аднаго боку трэба сказаць, што ўсе мы грэшнікі. Няма праведнага сярод нас ні аднаго. Так тлумачыць, здаецца, Лапухін гэты тэкст, нагадвае гэтую праўду. І вядома, ёсць тэкст у пасланні да рымлянаў, 3 раздзел, 23 верш, дзе натхнёны аўтар гаворыць такія словы. Зараз, хвілінку. Бо ўсе зграшылі і пазбаўлены Божай славы. Усе. Няма іншых. Ну, мы кажам, выключэнне, канешне, Марыя беззаганная. І Христос, само сабой, як Божы сын. Усе людзі зграшылі. Да. І, ну, з аднаго боку трэба гэта пачуць, што ўсе мы грэшнікі, і ў прынцыпе не да найбольш упалых прыйшоў Христос, а ў прынцыпе да ўсіх, бо ўсе мы грэшнікі. З аднаго боку вось гэтае вось трэба пачуць фразу, а з іншага боку, ну, нейкую мець, ну, такую вось свабоду унутраную, каб разумець, што не трэба самога сябе на сілу гнабіць. Вот на сілу шукаючы ў сабе грахоў, которых я не бачу. Зрэшты, пазнаць свае грахі – это таксама нейкі духоўны этап, это благадаць Божая, это міласць Божая, калі вочы нам адкрываюцца. Цар Давід награшыў, вон поўна сваіх грахоў не бачыў, пакуль Бог праз прарока не прамовіў да яго, праз прарока Натана. Таму, як бы, улічваючы ўсё ж такі вот это пасланне да рымлянаў, што ўсе мы зграшылі, усе без выключэння, ну, але разам з тым гэтая фраза, яна ўсё-такі сказана ў канкрэтным кантэксце гэтай гісторыі. Канкрэтных дыспутах з фарысеямі, іх, ну, у гэтым кантэксце Христос скажа, што я вот да такіх мытнікаў прыйшоў, бо яны маюць патрэбу, бо яны грэшнікі. Таму на сілу не трэба сябе гнабіць, дай Бог усім вам мудрасці, да, каб гэтая фраза вас не забіла, бо некаторым сапраўды цяжка будзе з ёй справіцца, калі ў яе ўнікнуць добра. Вось, я б хацеў бы, каб вы не на гэтай фразе затрымаліся,
а скорей нават на тым, што нас да Бога прыводзіць нужда. Спрабуйце адказаць сабе на гэтае пытанне і праз сваю нужду унутраную, чалавечую, нужду сэрца. Якая нужда, ці ёсць яна ўва мне, ці я магу яе назваць нужда. Стал нуждацца, як этот блудны сын, ці гэтыя мытнікі, яны нуждаюцца ва врачаванні. Ці працуе ўва мне вось этот пунктик. Пахвалёны Езус Христос.